А вось што тут было? Моя бабуля хадзіла тут, пенсію атрымоўвала. Тут дакладна была більярдная. Тут было ўпраўленне калгасам, гулялі ў панскі більярд. У мястоўскія яшчэ былі там супер аграрыямі. Пшаніцу. Всё добра. Табе распавядалі нейкія гісторыі? Залаты конік, і вось мясцовыя яго шукалі. На грошы ад коніка аднавіць тут усё наогул. Я не ведаю. У вас у палацы была дыскатэка. Аперлася аб пярыла і упала. Казімір Мястоўскі такім шышкай добрай быў. Добра, а якія яшчэ былі ў мястоўскі? Альберт сватаўся да іх дачкі. Яна яму адмовіла, і ён у іх на ганку застрэліўся. Легенда, што там яны там усе гэты памерлыя жывуць да гэтай пары. Палац гэты аднавіць. Ну, канешне, гэта ж мары. Ой, ну я думаю, што гэта, канешне, будзе вельмі дорага. Муж памірае, яна бярэ і будуе манументальную рэч, якая да сённяшняй пары мы ёй захапляемся. Усім прывітанне, гэта чарговы падкаст «Нататнік бай», і сёння мы напрасіліся ў Жамыслаўль у госці ў сам палац. Мы знаходзімся ў самім палацы, і сёння размаўляць будзем з Алесяй Гурскай, кіраўніцай праекта па турыстычнай дзейнасці Жамыслаўя ці Жамыслаўля. Прывітанне, Алеся. Вітаю. Першае пытанне, ты сама мне яго падкінула. Усё ж, як правільна, Жамыслаўль, Жамыслаўля ці Жамыслаўя? Вось тому, што я ўвесь час, атрымліваецца, блытаюся, а ты тут якраз сказала, што ёсць такое, так? Ну, гэта назва паходзіць з 17 стагоддзя ад уласнага імя. Ежы Жэмла такі тут быў. Ён выкупіў гэтыя маёнткі Кандрацішкі Пятроўшчына і назваў гонар сябе. Жэмла Слаў. Класна, гонар сябе назваць мясціны, конечно. Угу. Так, Жэмла Слаўль і Жэмла Слаў. І пасля гэта так было дзесьці да пачатку 20 стагоддзя. Жэмла Слаў. Ось так гучала. А пасля ўжо, калі прыйшла сюды савецкая ўлада, яны зрабілі на беларускую манеру Жамыслаўль. Ага. Мясцовыя кажуць Жамыслава. Напрыклад, я з Жамыслава, а ты з Жамыслава, я паеду Жамыслаў. Вось так кажуць. Ну, звычайна кажуць, што правільна так, як кажуць мясцовыя. То бок гэта вось тыя мясцовыя, якія старыя, яшчэ памятаюць там нейкія часы тыя. Ну цікава, такая назва. А распавядзі тады наогул, з чаго ты вырашыла гэтым займацца, вазіць экскурсіі, прыязджаць сюды, нечым дапамагаць. А наогул ты нечым звязаная з гэтым месцам? Так, атрымоўваецца, у Жамыслаўлі нарадзілася моя матуля. Тут жыла моя бабуля. Бабуля прыехала сюды з дзядулем у 50-е гады, як маладыя спецыялісты. Бабуля працавала ў школе настаўніцай, а дзядуля будаваў гідраэлектрастанцыю, вось, якая сёння існуе і дзейнічае да гэтай пары. І як бы яны ажаніліся, нарадзілі дачок, і тут нарадзілася вось моя мама. Я ўсе свае летнія часы праводзіла тут, і для мяне гэта было проста нейкае месца чароўнае, бесклапотнае. Вось як кажуць, залаты час, залатое стагоддзе. Вось Жамыслаўль гэта тое месца, куды я хачу прыязджаць, дзе мне добра. Тут мы прайшлі найлепшыя моманты жыцця, і да гэтай пары яны тут адбываюцца. І я заўсёды, мой дом стаяў якраз на беразе вось ракі Гаўя, а насупраць палац. І вось я кожную раніцу там, напрыклад, выходзіла і глядзела на палац. Тут жа палац функцыянаваў увогуле, і я хадзіла сюды ў бібліятэку, хадзіла сюды на танцы. Так, на другім паверсе вось там у нас былі танцы. Моя бабуля хадзіла тут, пенсію атрымоўвала. І тут усё было, як бы, ён быў у добрым стане. Але калі ён пачаў занепадаць, я пачала ўжо думаць, гэта я ўжо была падлеткам, і моя мара такая падлеткавая была выкупіць калісьці палац гэты і аднавіць. Ну, канешне, гэта ж мары, але ўсё роўна я хачу сказаць, што марце, таму што мы ведаем прыклад з Андрусём Горватам. Ага, так. Так, і сёння, хоць я не ўласніца палаца, але я маю дачыненне нейкае, хаця б маленькае, да яго аднаўлення. Ну, вось так мары патрошкі здзяйсняюцца. А я яшчэ хачу вярнуцца ў дзяцінства. Ты распавядала, што дзяцінства тут правяла, а тады атрымліваецца, калі ты тут праводзіла дзяцінства, ці гэта сапраўды была такая чароўная штука, ці ўсё ж, калі ты тут увесь час прыязджаеш кожнае лета, ну, табе падаецца, ну, палац ўжо там ці не?
Ну, для мяне ніколі не было. Магчыма, калі б я тут нарадзілася і жыла, можа быць. А паколькі я прыязджала, ён мяне зачароўваў, гэты палац, свай прыгажосцю, атмасфера тут неверагодная. Другая вёска ў мяне была таксама пад Нясвіжам, і таксама я чытала кніжкі вось пра гэту всю гісторыю, і я думаю, што і Жымыслаўль, і Нясвіж мяне натхнілі на тое, чым я сёння займаюся. А ў дзяцінстве табе распавядалі нейкія гісторыі пра Жымыслаўль? Можа, там нешта ты ведаеш, ці ты памятаеш? І наогул там наколькі вялікае было тады мястэчка ў тваім дзяцінстве? Гэта ж вёска, так? Вёска. Ну, сёння аграгарадок. Такая самая была, проста, што па колькасці дамоў, калі вы пабачыце, сёння тут няма закінутых. Можа, 1-2 дамы няма закінутых. Сур'ёзна? Так. Нішто сабе? І маёмасць тут дарагаватая. Таму што знаходзіцца, я думаю, што гісторыка-культурная каштоўнасць, рака побач, возера. Колькасць дамоў сёння супадае, но не паменшылася, не пабольшылася, толькі там некалькі закінутых хат, можа 3-4, ну, зусім трошачкі. Гэта хутчэй неверагодна проста. Так, так. Шмат было дзяцей, было шмат моладзі. У 90-е гады выдаваліся хаты, аграгарадкі, ну, вось гэтыя аграхаткі, дзе людзі маглі жыць, гадаваць дзяцей. Зараз ужо як бы тое пакаленне вырасла, і, на жаль, моладзі ўсё менш і менш, зачынілася школа, толькі дзіцячы садок пакуль застаўся. Але я б хацела, канешне, ў будучым, каб палац стаў такой кропкай, дзе людзі змогуць атрымоўваць працу і заставацца тут жыць. А нейкія гісторыі там пра, магчыма, мы будзем размаўляць пра Мястоўскага таго самага, ці ў тваім дзяцінстве нешта пра яго казалі, ці нешта ты чула хаця б? Зараз раскажу. Крацей, адна гісторыя. Увогуле палац будаваўся як копія Лазенкаўскага палаца ў Варшаве. Хто там быў сёння, там гуляюць паўліны, жывыя паўліны. І калі мне мясцовыя распавядалі, я яшчэ не ведала ні пра Лазенкі, ні пра што. Я тады, ну, зусім. І нават калі я набывала там кнігу, я зусім не ведала, пра што там ідзе размова, бо калі ты не ў кантэксце, ты ведаеш толькі, што палац, а хто там яго пабудаваў, калі гэта было, не звяртаеш увагу, то тады, калі мне распавядалі, я падумала, ну добра. Крацейны распавядалі, што тут хадзілі паўліны калісьці. Я такая, тут? Да, тут, па тэрыторыі. Я пасля, калі пачала ўжо больш-менш там чытаць, нешта даследаваць, я падумала, зрабіла такую выснову, што яны проста паблыталі 2 палацы і сказалі, што тут у нас хадзілі паўліны. Ну, напрыклад, ну, таму што падобнае. Але 2 гады таму я паехала ў бібліятэку, наша нацыянальная ўзяла, там знайшла кнігу апошняй уладальніцы Жымыслаўля, дзе яна змясціла шмат фотаздымкаў, і там чорным па беламу напісана «Паве в Жымыслаўлю». Ну, кніга па-польску. Так. І тут ужо не спрэчыш. Значыць, гэтыя выдумкі, якія я думала, былі праўдай. Гэта такая першая гісторыя, якая праўдзівая апынулася, аказалася. А другая гісторыя, што была схавана тут нейкая залаты конік, і вось мясцовыя яго шукалі. І ў нас стаяла печка-казка па матывах казак Ла Фонтена, там выявы такія, толькі рэшткі засталіся гэтай печкі. Мясцовыя казалі, што гэту печку скралі, яе парушылі, разбілі цалкам і кажуць, што шукалі вось гэтых конікаў залатога. Ну, гэта такое мясцовае паданне, ці быў гэты конік, ці не было, я не застракала, што Мястоўская нешта там апісвала. Яна вельмі хвалявалася, што там бібліятэку не вывезлі, вось пра што яна хвалявалася, а пра нейкае золата, срэбра. Ну, ведаеш, магчыма, для такіх людзей, у якіх ёсць палацы, яны сапраўды не думаюць там пра грошы, умоўна, ці пра золата, а тое, што, магчыма, нейкія калекцыі збіралі там кніжак, можа, пра гэта сапраўды больш думала. Я такую гісторыю чуў пра Ружанскі палац, што ў 90-х прыехалі з Брытаніі, атрымліваецца, ці нейкія розішы сваякі сапегаў, можа, сапегі нейкія, і гэта мясцовая там бабуля распавядала, можа, гадоў 20 таму, калі там, можа, першы раз быў, і што яны ведалі, у якім месцы выдзеўбаць не праход, ну, красей, адтуліну, і дасталі, тут таксама нешта дасталі і з'ехалі. Ну, то бок, яна сказала, што там не казала, што там золата ці манеты нейкія, але што там нешта дастала, просто прыкол у тым, што яна паказвала вось месца, там сапраўды быццам бы нешта далбалі. Але, можа, таксама нехта шукаў, а потым ужо дадумалі гэтую легенду, што гэта прыехалі да забралі. Так. Слухай, супер гісторыя пра залатога коніка, можа, сапраўды яшчэ і тут
Так, і праз пару гадоў вы таксама знойдзеце, і можна будзе на грошы ад коніка аднавіць тут усё наогул. Я не ведаю. Распавядзі пра бібліятэку, вось таксама гісторыю пра кніжку вось гэтую. Ты казала, што хадзіла сюды ў бібліятэку? Так, хадзіла ў бібліятэку. Гэта вось у дзяцінстве таксама было? У дзяцінстве, так. У падлеткавым узросце я вельмі шмат чытала, і заўсёды, і гэта было на фоне там мясцовых дзяцей. Вельмі заўважна, што я заўсёды прыходзіла і новыя кніжкі брала, ўсё. І прыходжу ў бібліятэку, якраз бібліятэка знаходзілася ў гэтым памяшканні, дзе мы з вамі. Ага. О, клас, мы сядзім у бібліятэцы. Так. І мне кажа бібліятэкарка: Алеся, вось мне прывезлі кнігі пра Жымыслаўль. Хочаш набыць? Я такая: а колькі каштуе? Там яна назвала, я такая: ой, я падлетак, у мяне такіх няма кішэнных грошай. Я такая: ну добра. Пайшла назаўтра, здала ягад. Тут увогуле уся наша вёска у летнія часы жыло за кошт ягадаў. Нават да гэтай пары усе збіраюць чарніцы. Ага. Усе збіраюць ягады і здаюць іх. Ось такі у нас тут мясцовы бізнес. Лясы добрыя, сасновыя, яшчэ вось гэта пры мястоўскіх так было. Я здала ягады, пайшла набыла гэтую кніжку. Я думаю, што гэта адно з найлепшых маіх укладанняў, бо гэта кніжка сёння не выпускаецца, яе немагчыма набыць. Праўда, яна ёсць у інтэрнэце, пасля знайшла, але тое, што там у 2005 годзе я яе набыла, яна вось... Гэта яна, так? Так, гэта чалавек, ён як бы нарадзіўся ўжо, напэўна, магчыма, і ў Беларусі нарадзіўся, але ён жыў за мяжой і зацікавіўся вось гэтымі месцамі і прыехаў сюды, і ён гісторык, і сабраў матэрыялы, і выпусціў. Ён і пра суботнікі напісаў, і пра Жымыслаўль таксама. Суботнікі, атрымліваецца, там пабудаваны касцёл таксама за кошт грашэй у мястоўскіх. Так. Гэта быў як бы галоўным праектам жыцця апошняга ўладальніка. Менавіта касцёл. Калі яго мама будавала гэты палац, то ўжо сын Уладзіслаў, апошні ўладальнік, будаваў касцёл. О, цікава. Я проста чытаў, што ў касцёле нават пахаваны, там ёсць... Так, ён і пахаваны гэты вось. І ў гонар Уладзіслава асвечаны касцёл. І гэта адзіны касцёл у Беларусі, які асвечаны ў гонар гэтага святога. Карацей, я чытаў, што нейкая даследчыца таксама пра Жымыслаўль нешта там пісала і напісала, што, прычым не так даўно, што ён быў нават большы за варшаўскі. Хаця паўсюль, нават у Вікіпедыі я да гэтага чытаў, што гэта копія, але зменшаная копія. Дык, а дзе праўда? Праўда? Даследчыца, ты, напрыклад, пра літоўскую кажаш? Можа быць. Яна нядаўна выпусціла кнігу. Але я сама прачытала ў кнізе Яніны Мястоўскай ва ўспамінах напісана падобны, даслоўна, падобны да Лазенкаўскага палаца, але вышэйшы. Знаеш, больш высокі. І калі прыехаць туды, я была ў Лазенках, я была яшчэ ў палацы Тышкевічаў, траку Вокі, гэта у Падвільняй. Гэта таксама падобны. Як копія, так, выдаваўся таксама ў тыя часы. І калі ўзяць Жымыслаўль, то ён, праўда, вышэйшы за Лазенкаўскі. Лазенкаўскі трошкі, ён выглядае прыземісты. Магчыма, гэта праз ілюзію таго, што наш палац стаіць на ўзвышшы. Так, а там адразу быццам бы над вадой. Над вадой. Так, магчыма. Это трэба, праўда, я ў гэтых лічбах кепска разбіраюся ў аб'ёмах, таму я не магу. Но гэта трэба, можна задацца мэтай пасля ў будучым і параўнаць гэты два палацы, які большы. Але у шыр Лазенкаўскі больш. Там каланады дадатковыя, напрыклад, у нас вось бакавыя часткі палаца, яны прымыкаюць да асноўнага будынка. А там яны разбаўлены каланадамі. Так. І таму за кошт гэтага ён можа быць трошкі шырэйшы. То бок усё роўна, як сказаць, вось дакладна сказаць вось проста, там дакладна большы там варшаўскі, ці цяпер ужо дакладна большы Жымыслаўскі, не сказаць. Трэба сапраўды проста ўжо вымераць. Так. Ну, гэта, канешне, класная гісторыя. Будзем лічыць, што ў нас самы вялікі. Так, а то што гэта такое? Таму я таксама на экскурсіях звяртаю на гэта ўвагу, кажу, у інтэрнэце вы прачытаеце паменшаная копія. Так. А не факт. Амаль паўсюль якраз пішацца вось гэтае слово паменшаная, а я кажу, і проста здзівіўся, што нехта напісаў, што не, яна насамрэч была больш. Блін, ўсё трэба. Але можа гэта у мястоўскія самі сабе прыпісвалі, ведаеце, яны былі такія фанаберыстыя трошачкі людзі, і Яніна цалкам магла прыпісаць, што у нас, але, ну, так не рабілася, канешне, таму што гэта ўсё можна памерыць.
Добра, а якія яшчэ былі ў мястоўскія? Наогул, што ты распавядаеш пра мястоўскіх, калі вось да ці прыходзяць людзі? Пра мястоўскіх, што іх род ідзе пад Варшавы такое месца ёсць у мястоў. Іх прозвішча ідзе адтуль. І там захаваўся нейкі нават палац, калі не іх. Ён пабудаваны больш. І род вядомы з 15 стагоддзя, 14 стагоддзя, такі старадаўні. І таксама у Вікіпедыях напісана, што гэта польскі род. І, канешне, там палякі будуць пісаць, што гэта польскі род. Але яны настолькі ўжо доўга жылі на тэрыторыі Вялікага княства Літоўскага, столькі ўжо парадніліся з беларускімі радамі, з польскімі, з літоўскімі, што сказаць, што гэта выключна польскі род, не мэтазгодны. Я ўсім даношу, што можна назваць, паколькі мы ў Беларусі, можна назваць і беларускім. І за гэта нам нічога не будзе. Але трэба ведаць, што гэта не адназначна, што гэта вось беларусы і ўсё, ці там палякі і ўсё. Гэта ўсё ж такі, мы нашчадкі вось гэтай культуры агульнай. Але мы, як беларусы, павінны ўсё роўна распавядаць, што мы не апошнія людзі ў гэтым звязку. Карацей, з-паду Мястова род ідзе, пасля яны валодалі шматлікімі землямі ў былым княстве літоўскім. Прынамсі, аж Шмяншчынай валодалі шматлікімі землямі тут. І ў 1905 годзе ці 7 прыехаў сюды Якуб у Мястоўскі і набыў гэты маёнтак. Тут нешта стаяла? Маёнтак гэта, значыць, там нешта такое вялікае было, так? Так, да гэтага тут стаяў драўляны палац. Як кажуць, яго пабудаваў Жэмбла. І, дарэчы, знайшлі недаўна. Толькі недаўна вось выяву гэтага палаца, таксама ўжо паказваю яе, бо... Я не бачу. Бо мала інфармацыі ў інтэрнэце. Недаўна Альбрехт Адам, калі армія Напалеона ішла на Маскву, армія Напалеона тут спынялася. І ў яго ёсць рускі альбом яго выяваў. І якраз ён намаляваў армію напалеонаўскую на фоне драўлянага палаца над Гаўяй. Ёсць гэты фотаздымак ужо ў інтэрнэце. І лічыцца, што гэта Жэмлы. І яшчэ ёсць такая ў нас думка, якая пакуль што не пацверджана даследаваннямі, што сутарэнні палаца адной часткі, яны засталіся ад старога. То бок палац гэты пабудаваны літаральна на месцы. На месцы, так. Вось, таму што тут, калі параўнаць два сутарэнні, яны раздзелены на палову. Палова тут, а палова ў іншай частцы. Яны бачна, што яны зроблены ў розны час. Тут не было металічных падпорак, там ёсць металічныя падпоркі. Значыць, што там больш сучасна. Так, яны прыехалі. Прыехалі, Якуб Мястоўскі прыехаў сюды. Спачатку там Людвік сыну павінна быць, але дасталася яго сыну Казіміру. Казіміру Мястоўскі быў нейкім начальнікам у Ашмянскім павеце, такім шышкай добрай. Багатыя былі. І ён сабе ўзяў за жонкі Юзефу з рода Дунін-Раецкіх, з малога Мажэйкава. Тут пад Лідай ёсць такое малое Мажэйкава, там таксама палац захаваўся. І у яе, дарэчы, герб такі самы, як у Дуніна Марцінкевіча лебедзь. І у сутарэннях касцёла нашага, у крыпце, можна пабачыць вось гэты герб, выкладзены мазаікай венецыянскай. Касцёла вашага гэта ў суботніках? Суботніках, так. Я проста на ўсялякі выпадак. Так, называем так. Жылі яны ў згодзе вялікай, Казімір вельмі любіў коней, разводзіў коней. І Казімір памірае ў 1863 годзе. І якраз будаўніцтва палаца пачынаецца якраз у 63 годзе. І як бы паўсюль пішацца, што Юзефа сама пачала будаваць, але мы не ведаем дакладна, ці яны ўдваіх прыдумалі гэта ўсё. І проста Казімір памёр і не рэалізаваў гэта. Або Юзефа ўжо гэта вырашыла зрабіць пасля таго, як памёр муж. Як бы таксама такі сімвал моцнай жанчыны, што муж памірае, і яна бярэ і будуе проста такую манументальную рэч, якая да сённяшняй пары мы ёй захапляемся. Будаўніцтва скончылася ў 1877 годзе. І ўладанне якраз
і якраз Юзефа ў гэты год памірае. Да, конечно, атрымліваецца. Так, ну, яна памірае не проста так, яна была забітая горам, бо маёнтак павінен быў перайсці, вось гэты Жамыслаў яе сыну Альберту. Але Альберт памёр у маладым узросце. Ну, то бок там яму было 20 з нечым гадоў. І у метрыках напісана, што ён памёр ад разжижэння мазгоў. Ну, вось, я разумееце, як хочаце. Тыпу, пасля кажуць, упаў з каня, але таксама у мяне просто тут такі клубочак наматваецца. Адна моя знаёмая пісала кнігу пра Альшева, і там род Хамінскіх. І яна кажа: Алеся, зглядзі, што я знайшла. Тут, аказваецца, Альберт сватаўся да іх дачкі, яна яму адмовіла, і ён у іх на ганку застрэліўся. Вось такая вось гісторыя, і, канешне, я разумею, чаму у Мястоўскі маглі гэта хаваць і нідзе гэта не пісаць, не публікаваць, а што тыпу упаў з каня. Ну так. Вось, але гэта такая... Супер нейкая трагічная гісторыя са смерцямі, і тут яшчэ ён таксама адмовіў у каханні. Там далей будзе яшчэ. А, што? Таму што як толькі дабудаваўся касцёл, про які таксама, калі пра смерць, як толькі дабудаваўся касцёл, які будаваў Уладзіслаў, ну я гэта ўжо наперад забягаю, то Уладзіслаў памёр. Ну, ось як потым можна не верыць у розныя там прыкметы ці наканаванні, калі вось такое адбываецца. Вяртаемся тады ў 1877 год. Альберт памёр у 76-м, і маці яго перажыла толькі на год, атрымоўваецца, і яна памёрла. І ўладанне пераходзіць Уладзіславу. Уладзіслаў гэта быў вельмі адукаваны чалавек, ён валодаў 9 мовамі, сябраваў з Дюма. Карацей, у яго магла быць кар'ера вельмі вялікая, такая, ён мог быць і ваенным, і жыць у Еўропе, ён сябраваў там з еўрапейскім бамондам. Але ён вырашыў свае сілы пусціць вось менавіта на Жамыслаўль. У яго было шмат маёнткаў розных, але асноўнае месца жыхарства яго было тут. І ён пусціў свае сілы на добраўпарадкаванне гэтага маёнтка. Ён сябраваў з Дюма, з Александрам і старэйшым і малодшым, пераклаў нават нейкія творы Дюма на польскую мову, і гэтыя творы ставіліся ў тэатрах Кракава. І сам Уладзіслаў пісаў таксама п'есы. Такі творчая была асоба. А гэта захаваліся нідзе? Можна такое хоць трошкі хоць нідзе пакуль што не знайшлі, але я буду шукаць. Тут трэба чалавек, які гэта будзе шукаць. І яно так паступова нешта шукаецца, адшукваецца. Напрыклад, мы распавядалі, што печка-казка гэта па матывах Андерсена была размалявана. Так. І выпадкова, проста, я не ведаю, якім чынам, там 2 месяцы таму мне піша знаёмы, кажа: это не Андерсен. Гэта байкі Лафантена Гюстав Дарэ. Такі мастак ёсць, які рабіў ілюстрацыі да баек французскага пісьменніка. Французскі мастак. І гэта вось у нас печка была якраз па матывах гэтых людзей. І гэта ўсё вось так проста, ну проста простое, што там я знаёма з нейкімі такімі асобамі, і пасля гэта вось так сцікаецца і нешта знаходзіцца. Не, ну дык ужо колькі адкрыццяў насамрэч, і ну вось ты кажаш, што некаторыя параўнальна нядаўна, там 2 месяцы там ужо гэта не Андерсен апынулася. Слухай, клас. І мне гэта, я сама ў захапленні, я гэта ўсё спрацоўваю, там, напрыклад, магілу я там нейкую знайшла, і там знайшла б каго гэта магіла. Ну, то бок такое нешта адбываецца вельмі цікавае. Дык, а ты сама наогул, я так разумею, што вельмі шмат часу прысвячаеш гэтаму мястэчку цяпер, так? Зараз афіцыйна тут уладкаваная і займаюся так вось турызмам, праводжу квесты, экскурсіі. Канешне, зараз у зімовы час гэта складаней, бо я тут не знаходжуся, няма хаты, таму што моя мама прыязджае толькі на летні час. Я тады магу ездзіць туды-сюды і спыняцца там, а тут зараз спыніцца нават няма дзе, бо хата не прагрэтая, ну і зімой тут узімку, канешне, тут не без вады, без нічога складана. Так, я ведаю, калі там выйдзе, калі што, ўжо зіма. А хаця насамрэч зіма, слухайце, просто так падаецца, што цёпла. А калі казаць яшчэ пра палац, а ці ёсць вось пра печку нават, а фоткі гэтай печкі захаваліся? Так, я яшчэ яе бачыла. Ты бачыла яшчэ? Так, я яшчэ яе бачыла. Супер. І там вось гэтыя малюначкі былі? Так, всё было.
А гэта што быў тады за пакой, калі ты бачыла? Вось гэта, за гэтай сцяной. І што там знаходзілася тады? Я думаю, што гэта была гасцявая. А Гасцявы пакой, ён якраз выходзіў на парк Венецыю. А ў тваім дзяцінстве што тут было? Нічога. Тут вось была бібліятэка, а тут уже было проста. Прастора не выкарыстоўвалася. А пры маёй маме гэта быў кінатэатр. Там яшчэ прабіта сцяна пад праектар захавалася дзірка. Атрымліваецца, што калі будавалі гэты палац, вось што тут было? Вось ты кажаш, тут была гасцявая, напрыклад, што тут было? Тут не рабілі такі вопіс, няма ніводнага фотаздымка з унутранага ўбранства. Вось чамусьці я не ведаю, з чым гэта звязана. Яніна Мястоўская зрабіла шмат фотаздымкаў звонку, усіх будынкаў, то бок мы можам гэта паглядзець, а ўнутры ніводнага. І таму вельмі складана, там ёсць нейкія апісанні, што мы можам здагадвацца, што тут можа быць, а што не можа быць, а дакладнага апісання няма. Але гэта трэба яшчэ больш шукаць, там можа калі будаваўся нейкія будаўнічыя вось гэтыя шукаць, але гэта не ў Беларусі, я думаю, яны будуць архівы. Ну, то бок мы дакладна ведаем, яна пісала сама у сваіх успамінах, што тут была бібліятэка. Такая, так разумею, што бібліятэка была. Дарагая, у хутчэй сэнсе, за ўсё што... на другім паверсе напісала, што была бібліятэка. Вялікая і дарагая. Ну вось, так, вось нешта мы ведаем. Так. Добра, калі казаць вось што, ты памятаеш са свайго дзяцінства. Я распавяду. Я тут калі першы раз быў, я не памятаю, колькі гадоў гэта таму было, і мне вось распавядаў нехта, ось завялі ў падвал, напрыклад, і мне казалі, напрыклад, што тут дакладна была більярдная. Вось, гэта праўда, ці гэта ўсё роўна такія вымыслы? Но більярдная была не ў падвале, а наверсе. Мне казалі ў падвале. Ведаеце, я часта гляджу, як гэта ўсё перакручваецца. Ну так, з падвала на другі паверх. Вельмі часта. Ведаеце, тут такое ўсё роўна сарафаннае радыё, і там камусьці нешта скажаш, а пасля ты ад навяскоўцаў даведваешся перакручанае, ўжо там нехта сапсаваны тэлефон такі. Ну так, так. Пры саветах застаўся панскі більярд, як яны называлі, панскі більярд. І ось ён стаіць там жа. Не бачылі? Не, яшчэ не. Всередині, да. Можа быць, і бачыў. Ну, ось такі, да. І ён заставаўся, і кажуць, што ён стаяў наверсе вось там, і тыпу калгаснікі, тут же было ўпраўленне калгасам, гулялі ў панскі більярд. Не, ну круто, конечно. Стол захаваўся, і зараз хочацца яго, правда, трошкі, ось я глядзела сёння, казала ўжо там запраўляючым, абмяркоўвалі, як яго можна адрэстаўраваць. Ой, ну я думаю, што гэта, конечно, будзе вельмі дорага. Там і дрэва гэта яўна непростае будзе. Ну трэба, таму што ён так разваліцца і ўсё. Не, калі ён захаваўся, ну ён трошки, ён захаваўся не ў тым выглядзе, як ён быў. Ён такім сумным выглядзе. Нехта ж яўна з мясцовых дзяцей меў гэтыя шары. Нехта ж яўна потым пабраў проста сваім дзецям як пагуляцца. Ну я думаю, што так. Можа быць. Таму што гэта такое, у дзяцінстве мячыкі ўсе. Нават у маім дзяцінстве было складана набыць розныя мячыкі, а тут вось атрымліваецца можна было, калі што там недзе валялася бясплатна, можна так сказаць. Слухай, клас. А што тут яшчэ? А калі так, што ты яшчэ памятаеш? Вось гэтая печка размаляваная, клас, більярд, супер. Што тут гулялі нават у тыя часы ў більярд ужо мясцовыя. А што яшчэ? Я памятаю яшчэ, калі я ўжо выехала адсюль адміністрацыя, і мы сюды лазілі, таму што нам цікава было. Тут жа, калі была адміністрацыя, не ўсе пакоі былі даступныя. Напрыклад, мы маглі ў бібліятэку зайсці. У гэты пакой мы ўжо не маглі зайсці самі. І на дыскатэку на другі паверх. Усё. На другім паверсе дыскатэка была. І на пошту. І на пошту. Ну, гэта такія агульнадаступныя. А так мы не ведалі, што. І калі выехала адміністрацыя, мы сюды, канешне, лазілі, як усе дзеці. І я памятаю, мы захацелі залезці менавіта на Бельведэр. Бельведэр — гэта перакладаецца з італьянскай прыгожы від, аглядная пляцоўка. Такі куб над палацам. На самым версе. На самым версе, так. І я вось тое, што я запомніла вельмі моцна, гэта як было па калена, выбачайце, экскрементаў голубоў. Па калена было вельмі шмат. Яны там жылі. Трэба азначыць, што і калена там было паменш у сябе тады. Ну так, вельмі шмат. Ну, в сэнсе, што ўсё было так. Так, вось гэта запомніла. Гэта добры ўспамін. Што былі выразаны з дрэва галовы льва, таксама дзесьці фотаздымкі такія, аздабленне было. Яно ж згарэла пасля пажару
Усё, вось гэта запомніла. Мгм. А так, у прынцыпе, мэблі ніякай жа не засталося ад мястоўскіх, нічога не засталося. Адзінае, што бачна, гэта экраны камінаў захаваліся, ну, яны так і засталіся. Спрабавалі адзін выкрасці, выкрылі, скралі адзін. Мгм. Гэта не так даўно скралі? Скралі яшчэ вось з 2005 дзесьці. Ага, так. Ніхто. І не у кагосьці, я не ведаю, якім чароўным чынам, знайшлі ў хляве і вярнулі яго. Разломаны, ось ён там стаіць. Дык яны вярнуўся. Вярнулі. Слухай, таксама класная гісторыя. Ну так. Дык атрымліваецца, вось гэта ты памятаеш на другім паверсе. А што там, то бок, вы калі прыходзілі ў палац, у вас у палацы была дыскатэка. Гэта складана ўявіць таксама. Конечно. Ну вы ж таксама, калі ў дзяцінстве там на дыскатэку хадзілі, вы ж так уяўлялі, што там, можа, таксама былі нейкія балі, ці я не ведаю, нешта такое было? Не асабліва. Мгм. Не асабліва мы гэта ўяўлялі. І такая гісторыя была, памятаю, уже перад закрыццем палаца, што я запомніла. Там вось дыскатэка, вось клубная пакой гэты клубны. І усе выходзілі, там балкон, вось, як ад мястоўскіх, балкон. І выходзіла дзяўчына, выходзілі ўсе паліць туды. Ага. І аперлася аб пярыла і упала. Нічога там страшнага не здарылася, але руку зламала. І ўжо пачалі казаць, што там палац у аварыйным стане, вось тады пачаліся вось гэтыя, што патрэбна яго рамантаваць, што патрэбна там яго падтрымліваць, але дзе ўзяць грошы. І вось, хутчэй за ўсё, грошай не было, і вырашылі выехаць з палаца. Пра гэта паразмаўляем, а тады вернемся яшчэ назад. Я чытаў трошкі, што у мястоўскія яшчэ былі там супер аграрыямі і што вырошчвалі проста тут усё і нават вырошчвалі нейкія рэчы, якіх, ну, агулам яшчэ тут і не бывала. Гэта праўда ці? Так, вось пра мястоўскага тады вось уладанне пераходзіць пра гісторыю. Ага, так. Уладанне пераходзіць Уладзіславу Мястоўскаму. Ён быў, я ж ужо казала, ён быў і творчай асобай, і мог быць кім заўгодна. Кім заўгодна. І 9 моў, гэта пра яго. Да, і ён займаўся, вось, заняўся вельмі... Тут зямля не вельмі урадлівая, але ён так яе апрацоўваў, што яна пачала добры прыбытак рабіць. Добры. І лубіны тут вырошчваў, і нейкія канадскія пшаніцу. Всё добра. Это у нас працы ідуць проста рамонтна-выратавальныя. Ну, праўда, я мала арыентуюся ў сельскагаспадарчых гэтых культурах, але, праўда, ён прывозіў спецыяльна там, у яго ж былі сувязі, і ён мог сюды прывозіць і садзіць. І ў яго добрыя ўраджаі былі. Таксама пра яго асобу, што на тыя часы было папулярна гуляць у карты, выпіваць. Мы нават ведаем гісторыю з Сасновым, калі яе прагулялі ў карты. То тут быў наадварот. Тут быў чалавек, які не ўжываў алкаголь і не гуляў у карты. Ён быў вельмі такім апантанным працай. І нават у нас была карчма на тым беразе, яе называлі заказанка. Гэта значыць, што туды нельга было хадзіць служачым у графа. Мясцовым. Чаму? Таму што нельга было ўжываць працаўнікам алкаголь. Ну настолькі забаронена было? Настолькі было забаронена, правда. Ну і таму такія былі і вынікі добрыя. Мясцовыя, вось тое, што ты мне пытаўся, ці былі ўспаміны, кажуць, што былі вельмі справядлівыя, і іх любілі тыя людзі, якія маглі аддана нармальна служыць і працаваць. А тыя, хто былі лайдакі, хто нічога не хацеў рабіць, то яны іх не любілі. Напрыклад, там быў выпадак, калі хтосьці скраў штосьці з поля, і Яніна ў Мястоўскай вельмі жорстка пакарала. Не розгамі. Там яна штраф дала. Ну, гэта было такое сур'ёзнае пакаранне нейкае. Ну ладно. Не, без розгаў. Там грашовая, ці звольніла, штосьці такое, што лічылася на тыя часы, што гэта жорстка. Але у яе як бы нельга было красці. Ну вось на Гарадзеншчыне таксама ёсць на мяжы палац, і там вось мясцовыя казалі якраз такі, што гаспадыня, яна замыкала ў падвале і там катавала вось сваіх гэтых... Парабкаў. Так, парабкаў, ну, працаўнікоў,
І там за гэта вось легенда, што там яны там усе гэты памерлыя жывуць да гэтай пары, карацей. Не, у нас такога няма. Ладно. І калі ты тут сядзіш, увогуле тут вельмі светлая атмасфера. Я не ведаю, ці адчуваеш ты ці не адчуваеш, што тут няма змрочнасці. І калі людзі сюды прыязджаюць, яны праўда кажуць, у вас тут так дыхаецца. І калі там кажуць пра прывіды, няма ў нас. Толькі калі добрая пані Яніны, вось мы кажам, што хутчэй за ўсё яна тут ходзіць. Бо яна пахавана не ў Беларусі, на жаль, хоць павінна быць. І вось такая гісторыя, што, магчыма, яна тут яшчэ да гэтай пары ходзіць. Ну, яна тут ходзіць, таму што яе яшчэ пакуль не перахавалі. Не перапахавалі, так. Ну, такія ж рэчы здараюцца, што потым можна перавесці, перавозіць, калі там яна, можа, хацела, ці не, дзесь такое потым знойдзеце, што яна пісала пра такое. У яе ёсць месца, я чакаю, у касцёле. Так. Нават... ну слухай, тады так. І веды, дзе не чытала, што яна хацела, дзе яе пахавалі, але яна памерла на чужыне ў Рыме, а нашчадкаў не было. Не было каму заняцца перапахаваннем. Яна дажыла до 41-го года. Я думаю, што яна перажыла не толькі свой род, які там, яна перажыла яшчэ там, хто быў побач, ну, і нейкі з сваякоў. Таму і пасля 41-го года савецкая ўлада, хто там куды каго перапахавае. І таму я думаю, што ў наш час гэта цалкам можна зрабіць. Не, гэта таксама як мінімум было б гучна так вось гэта зрабіць, хаця... Ну, калі, я думаю, што гэта трэба рабіць, калі палац адновіцца, каб, ведаеце, гаспадыню вярнуць на сваё месца, паказаць, што мы цэнім, што яна там рабіла і даглядала, і што мы удзячныя нашчадкі. Ну так, і каб яна тут атрымала сапраўдны супакой так, ўжо. Так, а так, калі мы зараз перавязем, на за галаву возьмецца. То яна стане тады чорнай. Скажа, не, паехала я. Уладзіслаў, вось такі быў добрым гаспадаром. І на адным з баляў Варшавы ён сустрэў вось Яніну з роду Астрарог Садоўскіх. А яна гэты род адкуль сам? З Валыні. З Валыні. І яна яго ўразіла менавіта інтэлігентнасцю, такой выхаванасцю. І яны 10 год ліставаліся, і праз год ён ёй зрабіў прапанову рукі і сэрца. На момант вяселля яму было 48 гадоў, ёй 22. Такая розніца ва ўзросце. Але гэта не перашкаджала ім быць у вельмі добрых адносінах. І, ну, можна падумаць, што там нейкі шлюб там нероўны быў, але калі чытаеш вось кнігу «Апошні ладаніца», вось гэта Яніны, так. Яна з такой цеплынёй гэта ўсё апісвае, з такой любоўю да мужа, з павагай вялікай. Яна ўзяла і... Гэта яна папярэджвае. Я нешта не тое кажу. Яна змясціла ў кнігу вось тое, што усіх, каго яна ведала з роду Мястоўскіх. Тыя фотаздымкі, якія яна магла знайсці, яна змясціла. Апісала ўсю яго радню, і гэта было ўжо пасля смерці Уладзіслава, дзесьці прайшло 20 гадоў. Яна рабіла гэта. Гэта значыць, што яна ўсё роўна, хоць яна другі раз выйшла замуж, але там няўдала было. Гэта значыць, што яна пранесла вось гэту любоў да Уладзіслава праз ўсё жыццё. І гэта бачна было, што яна так узгадвала, што яны жылі ў вялікай-вялікай гармоніі. І яна ўвогуле яшчэ да сустрэчы з Уладзіславам наведвала Венецыю. І лічыцца, што, ну, такая байка, пацверджанняў няма, што тыпу яны ў сваё вясельнае падарожжа накіраваліся ў Венецыю. І яна іх так уразіла, што яны вырашылі Венецыю зрабіць тут. Гэта ўвогуле рака Гаўя. Сёння гэта ўжо вадасховішча, а раней гэта была проста рака. І яны вырылі каналы на аснове ракі Гаўя і пусцілі лодачкі, каталі на лодках сваіх гасцей. І гэта бачна на малюнку Наполеона Орды. Орда тут быў. Так. І там бачна, што лодачка, і там госці. І госці плаваюць. І гэты парк, вось які вось наскрозь праходзіш палац, называецца Венецыя. Я просто бачыў гэты малюнак, і я не звярнуў проста ўвагу, што там ёсць на лодках нехта. Я сам просто паглядзеў палац. Там ёсць унізе, можна, калі монтаваць відэо. Так, мы паставім. І Яніна, увогуле, у яе так трошкі з Італіяй было звязана жыццё, ось Венецыя. У Рыме, атрымліваецца, памерла. Так, у Рыме памерла, і у Рыме да гэтай пары дзейнічае фонд, асветніцкі фонд,
дзе яна ўклала свае грошы, і ён да гэтай пары дзейнічае. І я чытаў такое, што яна апісанне было фонда, каб типа дапамагала крыцей адукаваным типа ці адукацыі людзям, і там не людзям, а прычым я чытаў, што напісана беларусам і палякам, нешта такое. Ну, я расказана экскурсія дапамога палякам і беларусам. А я нават Хоць чытаў такое, чытаў, вось там так, вось так было і беларусам і напісана. палякам. Так, а ў Бо я іншым месцы ў Вікіпедыі напісана было толькі там палякам. Так. Да. А Вось, а я расказваю беларусам і палякам, потому что я так хочу рассказывать. Не, а я вось про гэта Да? чытаў і хацеў вось таксама у цябе спытаць, ну типа, а ў чым таксама, Не што ведаю, за розніца? я залазіла на гэты фонд. Ад Яніны там засталося вельмі мала. Усяго толькі яе фотаздымак і назва. Ага. Так, яны нечым займаюцца, там па-італьянску напісана. Асабліва, ну, нейкімі адукацыйнымі праектамі. Так, трэба... Хутчэй за ўсё там студэнты, напрыклад, пішуць нейкія там працы, і ім вылучаецца на гэта грошы. Ну, я так разумею дзейнасць гэтага фонду. Не, ну просто цікава, калі ёсць гэта напісана моўна ў статуце, які прыдумала яна, і калі ім напісаць там праз чат GPT на італьянскай мове, што мы тут хочам таксама нешта адукаваць, а раптам гэта, канешне, было б цікава. Я думаю, што не. Вылучаліся, кажуць, ксёндз мясцовы кажа, што не, это я кажу гэту версію, але вось даследчык Жымыслаўля, які пісаў гэту кнігу у 2000-х годах, ён кажа, што калі ў 90-х гады вярталі вернікам касцёл, то з таго фонду крышачку на рамонт вылучылі. Праўда ці неправда, мы не ведаем. Але цікава, таксама такая частка. Версія. Пасля ўжо ўсё, нічога нідзе не вылучалася. Так, про Яніну. Далей гісторыю давайце. Гісторыя. Жылі яны ў згодзе вялікай. У гонар свайго вяселля яны пасадзілі ліпавую алею, якая да гэтай пары сустракае гасцей. Ліпы з 82-го года, 1882 года вяселля было. І гэтым ліпам 140 там, карацей, 140 з нечым гадоў. Разбілі парк Венецыю. Уладзіслаў рабіў таксама, у яго была заснавана вінакурня, якая дзейнічае да гэтай пары. Ён рабіў, як кажуць, старапольскую медавуху, якая была вельмі смачная, і частаваў там сваіх гасцей, якія з Еўропы, і вазіў яе туды, і у яго яе ўсе замаўлялі, ён нават займаўся пастаўкамі туды. Бровар наш лічыцца, вінакурня наша лічыцца такой для тых часоў нават вялікай і вельмі мадэрнізаванай. Таксама у Мястоўскі заснаваў тут у Жымыслаўлі тэлеграф, што для тых часоў было наватарствам, і пошта, тут была паштовая станцыя. І кажуць, што госці хадзілі, вось это было праз раку, называецца Рудня месца, там, дзе якраз мая хата стаіць, і все хадзілі госці і атрымоўвалі там свежую карэспандэнцыю і чыталі. Не, ну ён тут сабе зрабіў такі гарадок, дзе было ўсё, і не трэба было б, напрыклад, нікуды нават з'язджаць. Ну, але ён ездзіў у зімовыя часы, ён стараўся выязджаць кудысьці ў краіны заходняй Еўропы, там, дзе цяплей. І тут, напрыклад, ён ехаў на конях да станцыі Беняконе, здаецца, а там ужо... Да. А там ужо садзіўся на цягнічок да Вільні, і ў іх яшчэ быў палац у Вільні. І гэты палац у Вільні стаіць побач з палацам Тышкевічаў. Я калі нават часта бывала, я ніколі не звяртала. Я звяртала ўвагу на палац Тышкевічаў, бо там такі стаяць атланты. А палац у Мястоўскі, хто там арыентуецца, там стаіць чалавек з парасонам побач з палацам. Я думаю, што фотку знойдзем, паставім. Клас, таксама. І ў іх быў палац яшчэ ў Вільні. І ён неяк так туды-сюды курсіраваў, і ён памёр якраз, калі вяртаўся аднекуль, і памёр у Вільні. Але яго прывезлі хаваць менавіта ў Жымыслаўль, у Суботнікі, і вось яго труну паставілі там, дзе сёння стаіць помнік маткі Боскі. Яго труна там стаяла, і усе маглі з ім там развітацца. І дзякуючы гэтаму Яніна пасля паставіла на гэтым месцы, дзе стаяла труна, помнік Маці Божай, дзе напісана на латыні «Маці Божая, маліся за нас». І атрымоўваецца так сімвалічна, што алея ліпавая ў гонар іх кахання, а Маці Божая ў гонар смерці Уладзіслава, якая завяршаецца. Уладзіслаў тут усё рабіў, Яніна яму дапамагала. Адна была ў іх праблема, як ты думаеш, якая?
Не было дзяцей? Так, не было дзяцей. Там, магчыма, гэта і ўзрост, таму што яны ажаніліся з такой розніцай ва ўзросце. І якраз тыя часы ўжо імператар даваў дазвол на будаўніцтва каталіцкіх храмаў. Ужо якраз тады падпадалі, і Уладзіслаў падумаў, што трэба пабудаваць касцёл у суботніках. На гэтым месцы да гэтага стаяў стары драўляны касцёл, але ён ужо спарахнеў, пачалося будаўніцтва яго галоўнай як бы мэты жыцця, як лічылася, што ён доўга гэта выношваў. Дзеля таго, каб пабудаваць такую сакральную пабудову, дзесьці з Францыі прывёз прыладу для вырабу цэглы, але ён не ведаў, як сябе цэгла павядзе, як гэта прылада павядзе з нашай глінай. Ці будзе яно трымацца, ці не будзе трымацца. Карацей, яму трэба было выпрабаваць яе. І ён спачатку, перад тым, як пабудаваць касцёл, пабудаваў домік для рабочых, для працаўнікоў, вось на тым беразе, каля маёй хаты. У Рудні? Да, у Рудні, на Рудні. І там ось якраз тэлеграф на Рудні стаяў. І там таблічка вісіць сёння, пастаўлена Уладзіславам Мястоўскім у 1902 годзе. А ў гэтым будынку жывуць 8 сямей. І з гэтым будынкам нічога не здарылася з 1902 года. Ён як стаяў, там жывуць людзі, ён ацяпляецца, ён даглядаецца, там дах мяняецца, калі трэба. І у цудоўным стане. І я заўсёды кажу, што у будынка павінен быў быць гаспадар. Калі гаспадара няма, вось мы бачым прыклад. Таму што ў той час, калі здарылася вось гэта бяда з палацам, тады ён быў нічый. Лічылася. Карацей, Уладзіслаў пабудаваў домік для рабочых, паглядзеў, што цэгла добрая, што можна будаваць, і пачалося будаўніцтва касцёла. Завяршылася будаўніцтва ў 1904 годзе, і ў пятым, ну як лічыцца, ў пятым будаўніцтва завяршылася, і ў пятым Уладзіслаў памёр. Вось як дабудаваў касцёл і памёр. Унутраным убранствам ужо займалася яго жонка, якая таксама, як і Юзэфа, ўзяла ўсё ў свае рукі і зрабіла тое, што трэба. Такія моцныя жанчыны. Так. Яна выклікала, яна разрабіла крыпту. Да гэтага род у Мястоўскіх быў пахаваны на мясцовых могілках, каплічцы. Яна зрабіла пад касцёлам крыпту, выклікала спецыяльных майстроў са Швецыі, якія паклалі венецыянскую мазаіку і выклала такі арку з венецыянскай мазаікі, і там выкладзены гербы радоў, з якімі былі у роднасных адносінах, у сваяцкіх адносінах у Мястоўскі і яна сама. Вось, там можна пабачыць герб і сякера. Гэта яна па матчынай лініі. Па кудзелі яна гербу сякера. Таксама сімвалічна, тое, што я вось гэта ўсё адшукваю, што яна была з роду сякера, а герб жэмлы таксама сякера. Я так расказваю, таксама я так звязваю, што лічыцца першага ўладальніка Жамыслаўля сякера і апошняй уладальніцы сякера. Герб. Так. Намысна не прыдумаеш. Так, і пад касцёлам яна перанесла ўсіх сваякоў з могілак пад касцёл. Там у кожнага свая таблічка, Уладзіслаў там пахаваны, і побач з Уладзіславам пустое месца. Гэта для яе самой. Так, а цяпер туды можна трапіць нейкім чынам? То бок там, калі што, можна адкрыта і... Яны не адкрыты, касцёл не адкрыты, але мы сябруем у добрых стасунках з мясцовым ксяндзом, і ён як бы заўсёды любіць людзей, ён пускае. Там, калі яму патэлефанаваць, ён адчыніць касцёл. Я яшчэ на секунду толькі павярнуся да бровара, які быў пабудаваны, тут медавуху рабілі. А цяпер што робяць? А цяпер пры маёй памяці, вось у 90-е гады, тут быў спіртзавод, мы так і называлі спіртзавод. І там нават ёсць надбудаванне такое, калі там нешта мадэрнізавалі і надбудову зрабілі. Там бачна, што дзе ў Мястоўскі будавалі, дзе ўжо ў 90-е гады там цэгла адрозніваецца. І ў нас палова вёскі працавала на спіртзаводзе. І калі яго варылі, пах такі смачны быў. Ведаеце, смачны брашкі. Ну, такой хлеба, быццам бы хлеб свежы. Праўда, смачна было. І такі водар гэты. І зараз ужо гэтага водару даўно ўжо няма. Гадоў, можа, 20 ўжо няма. Уже не адчуваеш яго. І я там пыталася, што там, дзе. Ну, і кажуць, што сёння там шклоамывайку робяць.
Ага. Толькі разліваюць, ужо, напэўна, нават і не робяць вытворчасць спірта. Ну, у нас атрымліваецца так, з броварамі, спіртзаводамі, яны нейкім патрошкі так сыходзяць, у Сілантупах там ужо таксама ўжо няма, прадаюць, у старых песках таксама слоўскіх таксама прадаюць, ўжо нічога не робяць, хаця ў свае часы таксама спіртзавод быў, і рабілі там і іншае. Ну, так, канешне, шкада. Так, вяртаемся далей. Уладзіслаў памёр, 1905 год, першыя сялянскія хваляванні. І вось тое, што... Першая рэвалюцыя. Ну, я разумею, просто так сказала, бо з-за яго памёр. І якраз яна супала. І ў Яніны, сапраўды, яны падумалі, гаспадар памёр. Опа. І ў Яніны пачалі самавольна парабкі забіраць зямлю. Нешта там гарадзіць, адбіраць. Ну, гэта такое было паўсюль. Так. Я ўжо казала, што быў дом у Вільні, яна тут пакінула адміністратара, здаецца, нават у арэнду здавала нейкія землі і з'ехала ў Вільню. Пасля пачалася Першая сусветная вайна. Гэты будынак спадабаўся вельмі немцам. Яны тут зрабілі афіцэрскі санаторый, госпіталь. Таксама цікавая гісторыя, што мы знайшлі адну паштоўку, якія дасылалі немцы сваім родным у Нямецчыну. Яе пераклалі. Таксама там выпадкова знайшлі яе, і там падвярнуўся чалавек, які хутка яе пераклаў. І там напісана, што «Дарагая Ціка, я сёння ночы ў гэтым прыгожым палацы, ці замку там напісана. Дзякуй за цукерачкі, якія ты мне перадала, і перадавай прывітанне маці і бабулі». І я калі прачытала, мне нешта так зашчыміла сэрца праз тое, што як бы мы становімся, ну, гэта такія гістарычныя падзеі, але вось там дзіцёнак застаўся, жонка, бабуля, якія засталіся без кармільца. І гэта, ну, і невядома, ці дажыў гэты жаўнер, ці не дажыў, ці змог ён вярнуцца. І гэта такая чалавечая трагедыя, што ён нават не можа гэту дачку сваю там абняць, ці можа ніколі не абняў. Мне неяк так расчуліла гэта вельмі паштоўка, калі пераклалі. І на паштоўцы гэта так напісана «Афіцэрум Жэмаславль». Жэмласлаў. Значыць, што афіцэры тут адпачывалі. І пасля вайны ёсць такая цікавая гісторыя таксама ў кнізе Яніны, што жаўнеры тут забаўляліся, і яны апраналі яе сукенкі. І хадзілі, такая ў іх была забава. А таксама пры палацы служыла немка старая, там ёй было 10-50 гадоў, ну, это лічылася 57, лічылася, што ўжо старая жанчына. Яна як бы была па паходжанні немка, і яна нешта прасіла ў немцаў, каб яны не чапалі, не разрабоўвалі, а яны яе скінулі з лесвіцы вось той, там, дзе яна пасля да канца дзён нават кульгала і памерла ў хуткім часе. Ну, такая вось гісторыя. І вось яна пахавана на суботніцкіх могілках. І ты ведаеш? Да, ведаю гэту магілу. Пасля вайны Яніна сюды, пачалася там савецка-польская вайна, якая завяршылася калі палову рыжскай мірнай дамовы, калі палова адышла саветам, другая міжваеннай Польшчы. І Яніна сюды змагла прыехаць, і яна прыйшла ў вялікае засмучэнне, бо ўсё было разрабавана. І як яна кажа, вось даслоўна, ну, канешне, зразумела, што там апісана, што немцы рабавалі, што, магчыма, яны б усё павывозілі, праўда. Але тое, што напіша даслоўна вось. Вайна скончылася, але як? Усё разрабавана сваімі парабкамі сялянамі. Яны ламалі сейфы, думаючы, што ў іх грошы. Яны здзіралі скуры з вялікіх кніг у скураных пераплётах і шылі з іх сабе боты. З пергаментаў рабілі анучы, а кніжкі палілі. Ну, так, у тыя часы, канешне, кніжкамі можна было паліць, таму што паспрабуеш лес знайсці, асабліва яшчэ вайну. Так, але я разумею ўсё, я разумею, але такая... Ведаеце, гэта не тое, што можна казаць, што там людзі кепскія ці не кепскія. Проста людзі апынуліся ў такім стане, гэта чалавечая трагедыя. Проста варта яе не дапускаць, каб пасля такіх наступстваў не было. Ось. Это, конечно, ну, ахвяры ситуации. Ну, правда, можно, конечно, выйсці там з добрым тварам, але ніколі нельга зарекацца нават, як мы сябе будзем паводзіць у гэтай сітуацыі. Безумоўна. Дык, а яна, атрымліваецца, павярнулася, а палац лишыўся ўсё яшчэ яе? Так, і ўсе землі, конечно, нашаткаў не было.
Так. Усё, што было ў Мястоўскага, ўсё адыходзіла ёй. Не, я І- просто подумаў, што можа там типа таксама ці канфіскавалі, ці... Ну, Польша ж была. Так. Польша. І была вось гэта закон аб парцэляцыі. Гэта калі ты павінен частку свайго маёнтка Угу. падзяліць ці там адрэзаць, каб даць зямлю на карысць дзяржавы. Ну так. Угу. Угу. І якраз яна прыехала сюды, і яна не змагла стрымаць там абурэнне, засмучэнне і ўсяго такога. Яна вырашыла гэтыя землі, якраз вяртаемся да слупоў, падарыць Віленскаму універсітэту. Тады аднаўляўся універсітэт Стэфана Баторыя ў Вільні, і яна якраз вырашыла гэтыя землі з палацам разам падарыць яму. І вось гэтыя слупы, на ўездзе 4 слупы ёсць, і там напісана: Жемыслаўская фундацыя навуковая, графства Уладзіслава і Яніны, графства Мястоўскіх пры універсітэце Віленскім. І гэта значыць, што гэта тэрыторыя належала універсітэту. Дык, а універсітэт тут сапраўды нешта рабіў? Так, пабудавалі дом адпачынку для прафесароў. Ён яшчэ існаваў. Маці мне распавядала, па падмурках яны лазілі. Здаецца, ён быў драўляны, таму не захаваўся. Ага, так. І я не так даўно таксама знайшла гэтыя падмуркі. Там, праўда, лесвіца такая і фундамент. Угу. Быў як бы дом адпачынку, лічыўся, на фотаздымках ён ёсць. Угу. Таксама яны разводзілі баброў. Бабры тады цаніліся праз лекі і струмень. Так. Іх было вельмі, іх было вельмі мала ў Еўропе, і тады рабілі вось такія запаведнікі бабрыныя. І тут у нас месца ўрочышча называецца лес. Я пайшоў у бабры. Яны так і называюцца бабры. Таму што там калісьці быў запаведнік гэты. І таксама займаліся сельскагаспадарчымі культурамі рознымі. Студэнты тут, праўда, жылі, засталіся рэшткі студэнцкага дома, ён тады будаваўся, зараз засталіся ад яго калоны. Толькі і падмурак там. Яне не падабалася там нешта, як там валадарыць гэтым маёнткам, што яна паглядзела, што палова земляў, якія яна падарыла, яны прыйшлі ў запусценне. Яна там пісала нейкія скаргі, і пасля прыйшоў нейкі новы там ці то прафесар, ці карацей кіраўнік універсітэта, і ён там навёў парадак. І, здаецца, у 38-м годзе, 38-39 ёй на некалькі гадоў вярнулі палац, але ўжо пачалася Першая сусветная вайна. Ой, другая сусветная вайна. Я загаворую. Я часам загаворваюсь. Я магу так мець адно, казаць іншае. Але ты двойчы паўтарыла, я сам пачаў сумнявацца і такі... Ага, так, ладно. Другая, так. Другая сусветная вайна, будынак не быў пашкоджаны. Там, можа, дзе-небудзь куля ёсць, хоць тут быў аэрадром, бамбілі, але нічога. І пасля вайны хуценька сюды ўехала адміністрацыя, адразу заселілася вельмі хутка. Паставілі помнік Алёшу, загінулым салдатам, жаўнерам падчас Другой сусветнай вайны. І ён стаяў, мне здавалася ў дзяцінстве, што ён большы за палац. Ён такі вялікі перад вось менавіта колам, калі ўязджаеш. Пасля таксама магу паказаць фотаздымак. Называлі яго Алёша. І тут хуценька зрабілі школу, а афіцыйні, вось гэтыя, якія па баках, вылучылі пад жыллё людзям. І да 2005 года ў гэтых будынках жылі людзі. Это былі шматкватэрныя дамы, і мы хадзілі з бабулі тут у госці нават да кагосьці ў афіцыйне. А калі мы хадзілі на бібліятэку, на дыскатэку, мы хадзілі ў гэтыя афіцыйні і набывалі там самагонку. І пасля ішлі да Алёшы. Там пілі, а пасля ішлі на дыскатэку. Ось такое у нас было. Ну, як ва ўсіх. Так. Я думаю, што я нешта не новае распавяла. А то бок атрымліваецца ён да 2005 года, ну, сапраўды стаяў ось цэлым і выкарыстоўваўся ўвесь час. Так. І нават калі там нешта адвальвалася, нешта там хуценька прыходзілі, магчыма, яго і білілі пры саветах, потому што ён быў такі беленькі. Хутчэй за ўсё яго падбельвалі, падмазвалі, дзе-нідзе, што зрабілі, калі тут у Мястоўскія будавалі, гэта было печное ацяпленне. У кожным пакоі печка і камін. То саветы ўжо зрабілі трубнае ацяпленне. І праз гэтыя трубы пасля палац і пацярпеў вельмі моцна. То бок таму, што яны проста выбівалі... Не. Пажар.
Все проста Пажар. з-за гэтых адбыўся пажар. Пажар, да. Калі яна казала, што мясцовыя там парабкі разрабавалі, усё роўна вы, можа, шукалі як-небудзь у мясцовых хоць нейкія там рэчы, і можа нават нехта ведае, што ёсць нейкія рэчы, можа нейкія фоткі гэтых рэчаў захаваліся. Нешта такое бывала? І ўсе ведаюць, але усе ведаюць, расказваюць там адзін аднаго, але такое, ведаеце, адна штосьці сказала, сапсаваны тэлефон. Мы не ведаем дакладна, што там хто казаў, і хтосьці мне распавядаў, што ў кагосьці дома на кухні фартух выкладзены пліткай нашай. Ну, але гэта ніхто не прызнаецца ўжо, бо гэта называецца ўжо крадзеж. Дык ўжо ж не называецца крадзеж. Ну, типа, час ужо прайшоў. Час прайшоў, але ўсё роўна будуць тыкаць над сябе пальцам. А з іншага боку, ну, людзі, у каго гэта ёсць, вы ж можете просто хаця б фотаздымкі паказаць, каб гэта, ну, можна было зараз нам усім бачыць, што тут было. Наўрад ці вас там гэта забяруць. Ну просто прадайце хаця б. Усе баяцца ўсё роўна. Баяцца, але мы думаем, што, напрыклад, я так думала, што на краме павесіць нейкую аб'явачку, што, тыпу, хто хоча там, нясіце добравольна, там, ну, у наш музей, ну, калі тут будзе уже, тут пакуль што няма, куды нават захоўваць, дзе захоўваць. Несіце ў наш музей, там, пасля там паглядзім. Пасля, калі ніхто не прынясе, тыпу, мы будзем выкупаць, напрыклад. Ну, напрыклад, это, я не ведаю, ці пацвердзіць уладальнікі, ну, гэта мае думкі выключна. А пасля, там, ці фотаздымкі. Ну, паглядзець, як народ увогуле адрэагуе, можа хтосьці нешта раскажа, там, ці напісаць, мы будзем удзячны там любой інфармацыі, можа вы ж нешта ведаеце, там, можа у вас ёсць старыя фотаздымкі, будзем удзячны там, калі ласка, падзяліцеся. Ну, мне просто падаецца, што калі тут была вялікая бібліятэка, ну, як мінімум кніжкі, хоць што-небудзь з кніжак павінна ў мясцовых захавацца. Ну, такое, можа, недзе там, ці на гарышы нехта закінуў і ляжыць. А можа, папрадавалі ўжо. А куды прадаваць? Адзін аднаму? Не, ўсё тут. Всё трэба адшукаць. Тым больш, ты кажаш, што ўсе хаты, ну, ўсе жылыя, то бок калі што можна потым прасціся. Я разумею, так, калі ж там гарышы там захаваліся, там ці-небудзь там. Некаторыя ж насамрэч і не ведаюць, усе яны потым там ад бацькоў, там ад дзядоў дасталося, і хто там што ведае, што гэта там нешта старое. Ну, там было, там нейкая шафа, можа, у некага стаіць. Мне падаецца, што нават калі паразмаўляць, то, ну, мне просто таксама вельмі хочацца, каб нешта павярнулася. Тым больш більярд ёсць-то. Дзе шарыкі? Дзе кій? Так. І ў 2005-м здарыўся вось гэтая бяда. Не, у 2005-м з'ехалі. Ага, так. З'ехалі, ну, таму што патрабавалася капітальны рамонт. Ну, а як тут капітальны рамонт зрабіць? Ну, правда, цяжка. І выехалі. Перанеслі клуб, у нас там быў у былой сталовай. Туды пачалі хадзіць бібліятэку, не памятаю, куды перанеслі, напэўна, ў школу. Не ўзгадаю, я ўжо не хадзіла тады. І пачалі сюды лазіць. Пачалі лазіць, усё тут хуценька за год уже тут страшна было заходзіць. Былі чуткі, што хтосьці выкупіў за адну базавую, пасля там нешта не заладзілася. Нейкі скандал быў, што незаконная купля-продаж, і штосьці там нават кагосьці пакаралі. Пасля набыў нейкі іарданец, як я называю, міфічны. Міфічны іарданец? Да, ён з Іарданіі. Не ведаю, ці быў ён тут, ці не быў. Але ён выкупіў і пачаў рабіць праектна-сметную дакументацыю. Калі яму там нешта гэта ўсё напісалі, я думаю, што было так, што ён узяўся за галаву, колькі гэта грошай, і што ён не выцягне, і пасля ў яго канфіскавалі. Ён закінуў гэта ўсё, канфіскавалі. І сёння выкупіла вось будаўнічая кампанія, якая... Я проста хадзіла і назірала за гэтым усім. Я уже не могла, ну, просто мне так шкада было палац. І выкупіла, і першай справай, што яна зрабіла, накрыла дах. І як бы увогуле ў будынках такіх нельга цвік убіваць без дазволаў. Але яны ўзялі на сябе такую адказнасць і накрылі дах. І я настолькі ім удзячна за гэта, што гэта асноўнае, ну, гэта ну, як бы гэта такі дах, ён часовы, ён падпадае ўсё ж такі пад аварыйна-вырятавальныя працы.
Вось, і таму так. А ў 2012 годзе, калі вось палац прадаваўся, выстаўляўся, тут невядома, што было, лазілі, вось эту печку скралі, чарнакапальнікі, мы ямы тут закопвалі. Тут ямы такія былі, я не ведаю, яны бульдозерамі тут капалі ці чым. Нам распавядалі так, што некаторыя наймаюць трактары, каб нешта выкопваць. Ну, правда, закап. Так у самім у сутарэннях. У сутарэннях там такія ямы былі, ну, як магілы. Просто. Калі лазілі, нехта прыехаў, і, ну, мы ведаем, хто, прыехаў і зразаў трубы на металалом. І вось я заўсёды распавядаю, што кошт палаца, уявіце сабе кошт металу на металалом. Што праз гэта зразалі балгаркай, іскра патрапіла на дах, і палац загарэўся. Гэта было ў 12 годзе, ў траўні. І, на жаль, вось дах цалкам згарэў. І 10 гадоў будынак прастаяў пад ападкамі, пад снегам і дажджом. І гэта, канешне, такія працэсы. Калі ў 20-м годзе я сюды залезла і магла тут хаця б прайсціся па другім паверсе, то сёння я ўжо не магу прайсціся па другім паверсе. Бо ўжо гэта, нават зараз мы сядзем, гэта вільгаць, і яе нікуды не дзецца. І вельмі хочацца, каб зрабілася кансервацыя, і вось гэта далей ўсё не парушалася. Дык, а што цяпер робіцца? Што цяпер робіцца? Так, вось у палацы. Вы чуеце, там вядуцца расчыстка яшчэ, трошачкі расчышаецца ўсё. Перакрываюцца дахі. Напрыклад, у гэтым годзе быў пакладзены дах на свіране, пакладзены дах на афіцыне, перакрываюцца. Таксама будзе вось на гэтай афіцыне. Ну, такое асноўнае, што трэба зрабіць. І пакуль яшчэ не зроблена дакладны... Я ў гэтых справах кепска разбіраюся, але так разумею, што яшчэ не цалкам дазвола на рэстаўрацыю. Там праектна-сметная дакументацыя ўжо ёсць, першая экспертыза ёсць, там, здаецца, няма экспертызу зрабілі, але там нейкія праўкі яшчэ чакаюцца, каб завяршыць вось гэты працэс з дакументацыяй. А якія наогул вось уладальнік цяпер хто атрымліваецца? Будаўнічая кампанія. А якія ў іх планы, што яны хочуць з гэтага зрабіць? Культурна-турыстычны цэнтр будзе тут. У афіцынях будуць гатэлі. Тут у палацы будзе музей, банкетная зала і, магчыма, некалькі пакояў будзе. Вось. А ў свіране будзе рэстаран. Ну, карацей, такія планы. І, можа быць, у будучым і коней адрадзіць, таму што ў Мястоўскі вельмі любілі коні. У іх было там на 40 галоў стайні. Так. Ну, то бок тут будзе такое месца адпачынку. І тады трошкі распавядзі, што ты тут робіш, вось як да цябе трапіць і наогул пра сваю працу цяпер тут. Да, я сюды патрапіла такім чароўным чынам. Я сюды спачатку пасябравала з супрацоўнікамі, прыводзіла сюды людзей на экскурсіі, а пасля ўжо пазнаёмілася з уладальнікам, сустрэліся, і я разумела, што палацу патрэбны больш сродкаў і больш дапамогі. А сродкі можна знайсці, дзякуючы там экскурсіям, нейкім прапановам. І вось мы з ім абмеркавалі там магчымасць супрацы. І вось з траўня я пачала тут працаваць. Мы тут за гэты час распрацавалі сувенірную прадукцыю, ладзім квест-экскурсіі. Дарэчы, я думала, што яны не будуць папулярны там у такі зімовы час, але ажыятаж я раз на месяц стаўлю, і ўжо няма месцаў, і людзі запісваюцца, цікава ім. І як бы такі ўхіл зрабілі на турыстычную дзейнасць, што кожны дзень у нас ёсць супрацоўнік тут, які можа расказаць, паказаць нешта, і людзям таксама цікава, бо яны прыязджаюць і проста не самі гуляюць, а супрацоўнікам, які можа распавесці цікавостачкі. Таму што вы ведаеце, што зусім рознае стаўленне, калі чалавек сам прыйшоў і паглядзеў нейкая разваліна, а другое, калі ён можа даведацца хоць
трошечкі гісторыі. Ну так, асабліва калі ад чалавека, які тут ці жыве, ці нешта ведае больш. Ну, безумоўна. Я памятаю, што я не памятаю, колькі гадоў таму якраз прыязджаў, і мне нехта з мясцовых ці не мясцовых, нехта прадаў мне магніцік. То бок, Ну так гэта ўжо... быў за ўваход. Так. То бок я набыў магніцік, і тады мне правялі ўнутр. Такое так было. Так. Такое было, так. Вось у цябе апошні тады спытаю, магчыма, ты ж вось вывучаеш, там нешта шукаеш, вось магчыма ёсць нейкая тэма, у якую ты зараз паглыбляешся ў Жамыслаўлі. Можа, ты нешта там нейкую легенду разглядаеш і шукаеш нейкія пацверджанні, ці нейкую кніжку яшчэ знайшла, чытаеш нешта такое? Пра кніжку, вось я толькі 2 гады ўжо, як знайшла гэту кнігу, здаецца, што нядаўна, Яніны ў Мястоўскай. І калі я знайшла, там просто скакала ад радасці, бо там столькі фотаздымкаў, столькі інфармацыі. Год таму яе пераклала дзяўчына, там просто аматарка, просто такая кажа, давай я перакладу, бо кніжка па-польску. Яна малайчына, яна пераклала гэту кніжку, і мы шукалі выдавецтва, якое зможа яе адрэдагаваць, адкарэктаваць і выдаць хаця б не папяровы асобнік, хаця б у інтэрнэце, каб яна была, каб можна было б на яе там спасылацца. Бо былі прэтэндэнты, калі мясцовыя тут энтузіасты такія, яны публікавалі такія звесткі не зусім дакладныя, нейкую проста негістарычную, там можна было выдумаць, канешне, больш гістарычна, а там зусім з ног на галаву і пра ўмястоўскіх. І я звярталася да гэтых людзей, прасіла, калі ласка, не публікуйце гэта. Вы ведаеце, што гэта будзе шкода, бо перавернутыя звесткі, пасля нейкі блогер прыедзе, прачытае, школьнікі прыедуць, прачытаюць, і пасля гэта пойдзе ў народ. І пасля будуць сказаць, што так і было. Не рабіце гэта. Але мяне не паслухалі, я таму лічу, што вось гэта выданне гэтай кнігі Яніны, гэта такі гістарычны дакумент, на які можна спасылацца. І я бы хацела пасля яе таксама распаўсюдзіць сярод мясцовага насельніцтва. Не ведаю, якім чынам, магчыма, там у бібліятэку падарыць мясцовую, там у суботнікі, у іўе. Карацей, распаўсюдзіць, каб дзеткі маглі карыстацца ёй. Калі там, я ведаю, што дзеці, калі ходзяць у школу, яны могуць пісаць па гісторыі нейкія працы. І так. І яны могуць спакойненька ўзяць эту кніжку, прачытаць, напісаць. І гэта было б цудоўна, бо вось гэтай кнігі яе няма. Нідзе. Там засталася толькі тых, хто там з мясцовых выкупаў, але мясцовыя не цікавіліся гэтым. Ёсць там у маёй сяброўкі, там у пары чалавек. І калі сённяшнія ўладальнікі даведаліся, што ў мяне ёсць гэта кніга, такі, о, клас! Не, ну насамрэч так. Так. І мы сёння займаемся тым, што вось дзяўчынка пераклала, мы звярнуліся ў выдавецтва, яны сказалі, што нам дапамогуць, яны ўжо як бы далі нам рэдактара, адрэдагавалі, пераклала там, можа яна нанова пераклала, я не ведаю, ну тэкст уже ёсць, добры тэкст, засталося яго адкарэктаваць і выдаць, зверстаць і выдаць, ужо ёсць. І апрацаваць фотаздымкі, канешне, таксама пласт працы. То бок хутка... Ну, не хутка, я не ведаю колькі. Вось мне казалі, да Новага года хацела паспець. Сказалі, што ў іх зараз шмат працы і пасля Новага года ўжо. Але я чакаю гэтага. Это вельмі хачу. Я тэлефанавала гэтаму чалавеку з выдавецтва ледзь не кожны дзень і такая, ну што там? Мы дамагліся, што яе адрэдагавалі. Пасля я тэлефанавала яму кожны дзень, і ён кажа, Алеся, выбачайце, да Новага года ўжо не паспяваем. Ну і якраз калі што там праз месяц, праз 2 выйдзе гэты падкаст, а раптам ужо будзе. Ну, то бок на всякі выпадак так можна будзе чытаць. Але яна выйдзе папяровая, правільна ж ужо? Я думаю, што гледзячы, колькі гэта будзе каштаваць. Ага, так. Бо кніжка, яна не папулярная, яна не будзе карыстацца попытам там яе прадаваць. Чаму так думаеш адразу? Не ведаю, але выдаць... Гэта ж типа ўспаміны уладальніцы пра свой палац. Там вельмі цікава. Там такой мовай пісаў, яна як бы аўтар лічыцца, але пісаў Чэслаў Янкоўскі. Гэта то бок ён за ёй запісваў? Ну так, ён пісаў ад яе імя, можна сказаць. Ну так. І там напісана вельмі добрай мовай, прыгожа, вобразна, апынуцца якраз у тым стагоддзі, чым жылі гэтыя людзі, як яны мыслілі, пра што яны дбалі, і, праўда, у іх можна
шмат чаму павучыцца, бо яны жылі дзеля не толькі сваёй уласнай, як это сказаць, багацця свайго ўласнага дабрабыту, але яны думалі ўвогуле пра наваколле, пра тое, што яны пакінуць пасля сябе, як жывецца іх парабкам, таксама яны пра гэта думалі, пра добраўпарадкаванне ўсяго. І такім лозунгам у Мястоўскага, дэвізам жыцця было: трэба жыць так, быццам бы памрэш заўтра, а працаваць так, быццам бы будзеш жыць вечна. Ну, на гэтых словах можна і завяршыць, правильно? Так. Не, супер. Дзякую вялікі за гэтую размову, за тое, што распавяла і пра сваё дзяцінства, і што тут адбывалася наогул у Жамыслаўлі, што можна і так, і так. Дзякую ўсім, хто паглядзіць гэты падкаст. Так, нам тут холадна, калі што таксама. Вось, і дзякую усім падпісчыкам на Патрэоне, хто нас падтрымлівае. Дзякуючы вам мы выпускаем больш і больш выпускаў. Дзякую вялікі за размову. Дзякуй табе, што завітаў. Так, Прыязджай, калі адновіцца. Так, я думаю, што так. Ці цягам можна прыязджаць, дарэчы, глядзець, што тут зроблена паступова. Там, напрыклад, будзе гатэльчык, і так перыядычна прыязджаць і глядзець можна кожны год. А гатэльчык хутка будзе? Гатэль, ну я спадзяюся, што летам будзе. Я вельмі спадзяюся. Ды гэта вельмі хутка. Супер. Можна тут будзе гуляць па гэтым сцежкам і адчуваць сябе ў Венецыі. Так, ну, так. Все, дзякую яшчэ раз.